Беларускае слова «бабыль» перакладаецца на рускую мову як «беззямельны адзінокі чалавек». Гэта збяднелыя людзі, залежныя ад уладальнікаў зямлі. Яны займаліся рамёствамі, земляробствам, дробным гандлем і промысламі, працавалі па найму. Бабылі не неслі дзяржаўнага цягла, але плацілі свайму уладальніку лягчэйшы чынш – бабыльшчыну. У 1679 годзе па сваім статусе бабылі былі прыраўняныя да сялян. У прастамоўі слова «бабыль» азначае згалелы, адзінокі, бездомны чалавек. Напярэдадні рэформы 1861 года агароднікі і бабылі былі самымі беднымі прыгоннымі сялянамі. Шануйце беларускую мову!